Царква ў вёсцы Валіўка была пабудавана ў 1635 годзе з дрэва па фундацыі брэсцкага ваявода Стэфана Курча Якуніяцкая. У 1830 годзе ператворана ў Свята-Петрапаўлаўскую праваслаўную царкву. Перад вами ікона святых Пятра і Паўла, прастольнае свята 12 ліпеня, аблачэнне праваслаўнага святара. Мы установили прозвішчы настаяцеля царквы, пачынаючы з 19 стагоддзя. Перад вами лампада і вянец, які трымалі над жаніхом падчас вянчання. На здымку вы бачыце фота отца Мікаіла Лінніка, які больш чым 50 гадоў быў настаяцелем царквы ў вёсцы Валіўка. Перад вами асабістыя рэчы нашага выпускніка Святаслава Ліса, былога члена Савета Рэспублікі, члена міжпарламенцкай асамблеі дзяржаў СНД, узнагароджанага медалём благавернага Даніілы Маскоўскага. Ёсць такое меркаванне, што частка іканастаса Валіўскай царквы – гэта праца школа Веснацова. Аб гэтым піша Уладзімір Караткевіч у кнізе «Зямля пад белымі крыламі».